Любимыя беларусы, сёння 9 лістапада 2020 года. Прайшло 3 месяцы з таго моманту, як Лукашенка скраў нашы галасы. Прайшло 3 месяцы з таго моманту, як ён і яго ўлада здзекваліся над нашымі беларускімі хлопцамі і дзяўчынамі. Прайшло 3 месяцы з таго моманту, як забілі 3 беларускіх сыноў, якія змагаліся за незалежнасць Беларусі. Я вельмі ганаруся тымі беларусамі, якія не баяліся і выходзілі на вуліцы бараніць сваю незалежнасць. Але ж я думаю, што настаў момант, калі вы ўсе разумееце, што мірным шляхам Лукашенка ніколі не здасць сваю ўладу, таму што ён разумее, што яго чакае помста беларускага народа. Каб вы разумелі, колькі людзей, сапраўдных беларусаў, супраць гвалту, скасавання выбараў і хочуць, каб Лукашенка мірным шляхам сышоў з улады. Мы зрабілі петыцыю, якая знаходзіцца на міжнародным сервере, доступ да якога ёсць толькі ў нашай арганізацыі. Калі ласка, падпішыце гэтую петыцыю, каб вы бачылі, колькі беларусаў супраць Лукашэнкі. Калі да нас звернецца беларуская ўлада, каб мы перадалі інфармацыю тых людзей, хто падпісаў гэтую петыцыю, мы перададзім ім вось такое прывітанне. Таму, калі ласка, любімыя беларусы, распаўсюдзьце гэта відэа, падзяліцеся ім з вашымі сябрамі ў соцсетках, і мы пабачым, колькі нас насамрэч гатовыя змагацца за нашу незалежнасць далей. Дзякуй за прагляд. Жыве Беларусь!